Слава Ісусу Христу! Дорогие браты, сестры, сябры! Калі ж ён прыйшоў у дом, прыступіліся да яго сляпыя. Давайте звернем увагу менавіта на гэтых двух сляпых, якія прасілі у Господа Ісуса аздараўлення. Гэтая гісторыя, яна з'яўляецца ва ўсіх трох сінаптычных евангеліях. Толькі у Марка мова ідзе пра аднаго сляпога, які меў на імя Варцімей. І сидзеў ён каля брамы горада Іерыхона. Мы не ведаем, ці гэта адзін з гэтых двух слепых, может быть, гэта нейкая інтэрпрэтацыя адной і той самай гісторыі, або гэта ўсё ж такі іншая гісторыя пра нейкага асобнага слепога, які меў на імя Варцімей. Я схіляюся якраз да гэтага варыянту. Ісус безумоўна ацаліў безліч сляпых. Але сённяшняе Евангелие гаворыць пра двух сляпых, якія пэўны час ішлі за Ісусам, пакуль ён не ўвайшоў у дом, і толькі тады яны да яго прыступілі, і толькі тады адбылася іх аздараўленне, ацаленне. Гэтыя двое сляпых могуць быць правобразам першых хрысціянскіх пілігрымаў, якія ішлі за Ісусам Христом. І гэтая пілігрымка была в пэўным сэнсе эфектыўная для іх. Яны не толькі дагналі Ісуса, сустрэлі яго ў доме, але размаўлялі з ім, прайшлі выпрабаванне веры і атрымалі ацаленне. І у гэты час, калі мы перажываем лета, а гэта значыць, што адбываюцца шматлікія пілігрымкі у каталіцкай царкве, гэтыя словы яны з'яўляюцца для нас актуальнымі. Мы пачынаем разумець, што такое пілігрымка. І сёння у Полацку завершылася пілігрымка. Трываюць цяпер якраз святкаванні на заканчэнне пілігрымкі чарговай з Віцебска ў Полацак. Гэта такая адна з самых важных падзеяў у жыцці нашай беларускай грэка-каталіцкай царквы. У Полацку 11 ліпеня 1705 году у храме святой Сафіі расійскі цар Пётр I разам са сваёй світай закатаваў 5 монахаў-базылянаў. Гэта быў 1705 год, 11 ліпеня. І ўся тагачасная Еўропа, яна ўздрыганулася ад чаго? Ад гэтай бессэнсоўнай жорсткасці, суворасці. І каго? Каранаванай асобы. Аднак яна прамаўчала Еўропа, і толькі апостальская сталіца публічна абвінаваціла расійскага цара у пераследзе уніяцкай царквы. Вся гэта інфармацыя, якую я вам толькі што распавёў пра катаванне 5 монахаў-базылянаў Петром I, вы можете знайсці ў інтэрнэце. І, між іншым, ёсць добры артыкул, спасылку на які вы можете знайсці на нашым тэлеграм-канале Беларускай грэка-каталіцкай царквы. Дык вось, я сказаў, што гэтыя двое сляпых, яны з'яўляюцца правобразам першых пілігрымаў, якія ідуць да Ісуса Хрыста. Аднак яны, гэтыя сляпыя, акрамя таго, што з'яўляюцца правобразам пілігрымаў, яны з'яўляюцца і правобразам малітвеннікаў, тых людзей, якія умеюць маліцца. Мы часта наракаем у сучасным свеце на тое, што няма побач з намі настаўнікаў малітвы.
І гэта, канешне, неправда, яны ёсць, але, быць можа, мы іх яшчэ не знайшлі. Аднак само Евангелие – гэта падручнік малітвы. Тут можам сустрэць у Евангелии словы Ісуса Христа самога, які нас навучае малітве «Ойче наш». Але не толькі. Сённяшняе Евангелие, сённяшні ўрывак вучыць нас духу і паставе малітвы. Паглядзіце, як моліцца, а гэта менавіта малітва. Паглядзіце, як моляцца гэтыя два сляпых. Яны кажуць: «Ісусе, сыне Давідаў, памілуй нас». Падобнымі словамі маліўся і сляпы Вартімей пры браме Іерыхона. «Господи Ісусе, сыне Давідаў, памілуй, змілуйся надо мною». І ў гэтых словах якраз і змешчаны дух малітвы, да якога нам трэба імкнуцца. Гэта унутраная рашучасць, унутраная пакора. Гэта канцэнтраваныя эмоцыі і воля, якія скіраваныя ў бок Ісуса Христа. Калі мы станем у гэтай евангельскай сцэне і уявім сабе, што гэта мы сляпыя, што гэта я патрабую аздараўлення, тады мы адчуем гэты праўдзівы дух малітвы. Хай жа Господ у сённяшняй літургіі дае нам дар сапраўднага пілігрымавання да яго і сапраўдны дух малітвы. Амін.